У эфіры Белсату размова, з вами вядучы Віталь Цыганкоў. У Новай Беларусі давядзецца правесці цэлы шэраг рэформаў эканомікі, права, фінансаў і гэтак далей. Але, як мне падаецца, адной з самых складаных задачаў гэта будзе рэформа праваахоўных структураў. Як яна будзе адбывацца, якія перашкоды будуць на гэтым шляху? Пра гэта ды іншае пагаворым сёння з нашым госцем. Гэта Андрей Паротнікаў, кіраўнік аналітычнага цэнтру Беларусь Security Blog. Добрый дзень. Дзень добры. Андрей, вот перш чым перайдзем да гэтай абвешчанай мною тэмы, давайте пагаворым пра сённяшні стан. Ці лічыце вы, што сілавікі, як многія кажуць, ужо пасля жнівеньскіх падзеяў, пасля таго, якую ролю яны займаюць у грамадстве і ў захаванні ўлады Александра Лукашэнкі, адчулі сваю палітычную сілу, ці яны проста па-ранейшаму застаюцца проста выканаўцамі загадаў? Я думаю, што не, што ніякай палітычнай сілы за імі няма рэальнай, таму што, па-першае, у іх няма разумення карпаратыўнасці, разумення агульнасці уласных інтарэсаў, як менавіта прадстаўнікоў гэтых сілавых ведомстваў. У кожнага ведомства ёсць мала таго, што ўласныя інтарэсы, унутры ведомства ёсць інтарэсы у розных структураў, якія там могуць не сападаць часам. А другі момант, што ўсё ж такі ў нас няма традыцыі палітычнага лідарства з боку прадстаўнікоў сілавога сектару, гістарычна няма. І апошні раз, мабыць, калі на тэрыторыі Беларусі былі нейкія спробы надаць палітычную вагу менавіта высокапастаўленым сілавікам, генералам, гэта была грамадзянская вайна, то бок у нашым выпадку гэта генерал Булак Булахович, там, і вось гэтыя рэчы. Пасля гэтага, безумоўна, сілавікі былі і застаюцца выключна інструментам у руках палітычнай улады. І калі мы сцвярджаем гэта, ці канстатуем гэта, ці можам мы далей сцвярджаць, што яны і будуць надалей выконваць любыя загады таго, хто зараз дэ-факта застаецца пры ўладзе? На жаль, так, мы гэта пабачылі, але не 100%, то бок гэта вялікія структура. Агулам, калі мы возьмем усе сілавыя ведомствы, па маіх падліках, гэта недзе каля 195 тысяч штатнага складу. Рэальна там можа быць менш за кошт некамплекту. Безумоўна, ёсць разныя людзі, як мне казаў свой час адзін маёр, які зараз генерал-маёр, загад не могуць аддаць любы, а ў каго страляць, у таго, у каго загадваць, альбо ў таго, хто загадвае, буду заўсёды вырашаць я сам. Але тое, што мы пабачылі цягам апошніх паўгод, дэманструе, што на жаль, вось гэтая сервільнасць, яна у іх ужо ў крыві, і здольнасць менавіта да самастойных рашэнняў, да публічных самастойных рашэнняў, яна для вышэйшага афіцэрскага складу, яна вогуле не прысутнічае. Ну і зараз шмат сведчанняў ад тых людзей, якія выходзяць пасля сутак ці пасля іншых пакаранняў, і яны сведчаць пра тое, што у месцах зняволення, фактычна зараз адбываюцца катаванні, там засыпаюць хлорку, там часам б'юць, якіх не было нават яшчэ 2-3 месяцы таму, і некаторыя там гэтыя людзі, якія гэта ажыццяўляюць, прызнаюць, што гэта такі загад зверху. Вот па-вашаму, што яшчэ яны могуць не выканаць, і ці ёсць разуменне, што яны пры гэтым парушаюць закон, ці нават гэта разуменне адключаецца падчас выканання загаду? А ў іх ёсць разуменне, што яны зараз і ёсць закон, то бок трэба проста ўжо усвядоміць, што тое, што адбываецца, яно адбываецца выключна дзеля таго, што яны ўпэўнены сваю беспакаранасць. А на жаль, будучы часткай гэтай ўлады, і яны не здольныя думаць наперад, яны не здольныя разумець, што і прагназаваць, што будзе хаця б праз паўгады. Хаця Лукашенка сам дастаткова адкрыта пра гэта кажа, што ён сыходзіць. Але яны чамусьці спадзяюцца, што гэта сённяшняя сітуацыя іх беспакаранасці і татальнай індульгенцыі, яна застанецца навечна. Вот мы все так кажам, што яны не здольны думаць на будучыню, але ў іх такой чалавека, які здольны думаць на перспектыву, і ён разумее, што будзе, калі зменіцца ўлада, ці нават калі Лукашенка пачне кіраваны ім працэс транзіту, і што гэты чалавек, афіцэр, можа зрабіць? Не выконваць загады, сысці з органаў, як робяць іншыя? Мы бачылі, што нехта з іх злівае інфармацыю. Я думаю, што яшчэ больш, не проста ў разы, у дзесяткі разоў, фіксуюць нейкія рэчы і назапашваюць іх, нікуды не перадаючы. Безумоўна, людзі сыходзяць, людзі будуць сыходзіць далей. Гэты працэс працягнецца. І ёсць такі момант, калі, скажем так, нейкія загады, яны выконваюцца, дастаткова фармальна.
то бок можна было бачыць, што чалавек, які не хоча праяўляць жорсткасць і удзельнічаць у гэтых катаваннях, ён не ўдзельнічае. Гэта добраахвотны ўдзел, гэта не сітуацыя, скажем так, нукус СССР. Калі ты адмаўляўся, то ты сам ішоў гэты архіпелаг ГУЛАГ. Так? Гэта сітуацыя гестапа. Там былі добраахвотнікі. Хто не хацеў, тыя проста сыходзілі і без аніякіх наступстваў для сабе. Я магу паверыць, сапраўды, калі глядзіш нейкія кадры там, якія мы бачылі вулічных, то пратэстаў і калі з затрыманняў мы бачым, што з некалькіх сілавікоў звычайна большасць можа проста чыста сімвалічна там пхнуць нагой ці нават нічого не рабіць, а адзін-два, што называецца, з нейкім задавальненнем б'юць людзей. Вось па-вашаму, такіх людзей яны проста, можа быць, псіхічна нездаровыя колькі в сілавых структурах на сёння? Такіх, скажем, свядомых садыстаў, я б так сказаў бы. Столькі, сколькі ва ўсім грамадстве. Гэта структура, якая ў прынцыпе дэманструе зрэз грамадства. Хаця кажуць, што там ёсць нейкі асаблівы адбор. Там же псіхалагічныя тэсты не павінны праходзіць. Там псіхалагічныя тэсты праходзяць, безумоўна, і гэта дастаткова сур'ёзныя тэсты. Я сам іх некалькі разоў праходзіў, яны займаюць 4-5 гадзінаў. Але пытанне ў тым, што гэта не толькі яшчэ псіхалагічны настрой, гэта заўсёды культурны ўзровень чалавека. А калі чалавек лічыць для сабе, ён бачыў у дзяцінстве, ў школе прыклады беспакараннасці гвалту, ён будзе трансляваць гэта далей. Калі яму не прывялі бацькі ці адукацыя нейкую культурныя коды, нейкую культурную сістэму, то, на жаль, вось мы гэта будзем бачыць і надалей. І гэта ёсць паўсюль. Насамрэч, нельга сказаць, што тут Беларусь у нейкім унікальным становішчы. Адзінае, што унікальнасць Беларусі ў тым, што гэта беспакарана. Пакуль гэта беспакарана. І вот мы пераходзім да гэтага сапраўды галоўнага пытання з улікам таго, што гэтая беспакаранасць той ці іншай ступені была все 26 гадоў. Асабліва быў дадзены загад рабіце, што хочаце, канешне, пасля жніўня. І вот пасля таго, што адбылося пасля жніўня, як у выпадку палітычных пераменаў, калі будзе іншая ўлада, як можна падступіцца да рэформаў гэтага сілавога блока? З чаго пачаць, які павінны быць галоўныя пункты і прынцыпы? Першае, мы павінны разумець, што гэтая рэформа, яна не вызначаецца толькі бегучым момантам. Яна наспявала вельмі даўно, таму што мяняецца грамадства. Мяняецца структура грамадства, ягонае запатрабаванне і да ўлады, і да сілавога блоку, як да часткі гэтай улады. Таму казаць, што вось гэта выключна новая з'ява, якая характэрна для апошніх 9 месяцаў, не. Гэта з'ява, яна выспявала гадамі, і гэта агульны тренд на рэфармаванне дзяржаўнай сістэмы, і часткай гэтага тренду ёсць рэформа сілавога блоку. А другі момант, які трэба зразумець, што у гісторыі ёсць прыклады, калі рабіліся такія рэчы. Напрыклад, дэнацыфікацыя ў Нямецчыне. І калі мы паглядзім на працэдуру дэнацыфікацыі, мы павінны зразумець вельмі простую рэч. Большасць людзей, якія зараз прафесійна служаць у сілавых ведомствах, яны застануцца на сваіх месцах. Па-першае, таму што іншых няма. Першым галоўнакамандуючым Бундесвера быў былы генерал вермахта, які ваяваў на ўсходнім фронце. І начальнікам штаба ў яго быў былы палкоўнік генеральнага штаба нацысцкай Германіі, які там бараніў Берлін 45. Тады даволі доўга лічылася, што вермахт не замараны в адрозненне ад СС. Лічылася, але ўсе разумелі, што ёсць палітычны фактар, так? Што ёсць палітычны фактар, што гэта была частка нацысцкай сістэмы. Але пры гэтым быў яшчэ іншы выклік. Іншых-то ў вас кадраў няма. І таму, безумоўна, тут трэба будзе праводзіць рэформу, трэба будзе праводзіць змены, але асноўным прынцыпам гэтых зменаў павінна быць асабістая адказнасць за ўсё тое, што ўчынена. А не можа быць калектыўная адказнасць. Калі мы кажам там АМАП, Губазік, гэтак далей, гэта сотні людзей. І проста, скажем так, наказваць людзей таму, што яны мелі прыналежнасць да нейкай структуры, гэта вельмі складана нават тэхнічна. То бок вы негатыўна ставіцеся, перапыніў, да ідэі, якая гучала, што некаторыя самыя такія, можна сказаць, ганебныя, якія себе праявілі часткі, напрыклад, той же АМАП трэба прызнаць злачыннай структурай як цалкам.
А яна можа быць, ну калі мы кажам, напрыклад, пра прызнанне той ці іншай структуры злачына, яна там можа быць прызнана, але гэта не значыць, што людзі, якія там служылі, яны несуць нейкую адказнасць, так? Проста аўтаматычна за кошт таго, што яна прызнана такой структурай, так? І гэта тое, што мы бачым на прыкладзе, напрыклад, той жа самай нямецчыны пасляваеннай. Таму ў дадзеным выпадку трэба будзе стварыць асобную структуру следчую, якая б занялася менавіта расследаваннем злачынстваў, якія здарыліся за, можа быць, нават не за апошнія 9 месяцаў, а за значна больш тэрмін. І ёсць досвед Арменіі, дзе была створана спецыяльная следчая служба, адной з задач якой якраз таки было расследаванне злачынстваў галіне выбарчага права. То бок там, ну, былі маніпуляцыі падчас выбараў, і вось менавіта дзеля таго, каб разабрацца, была створана гэта структура. То бок досвед назапашаны. І вы в адным з інтэрв'ю якраз сказалі, што генералы і афіцеры, хутчэй за ўсё, калі ўзнікне такая сітуацыя расследавання, будуць ўсё спасылацца, што яны проста выконвалі загад самага вышэйшага кіраўніка. Безумоўна. Як з гэтым змагацца? Все-таки той, хто выконваў незаконны загад, таксама падлягае адказнасці. Так, падлягае адказнасці, але зноў-такі, ну, мы павінны разумець, што гэта будзе меншасць нават генералітэту. То бок гэта можа быць там 10-20%, але гэта не будзе 100%. Што тычыцца выканання загадаў, праблема ў тым, што гэта таксама не пытанне бягучага моманту, гэта традыцыя, якая вельмі укаранілася у мазгах сілавых структураў Беларусі, што любы загад ён павінен быць выкананы, а ўжо потым мы будзем думаць, злачынны ён, і ввогуле мы не будзем думаць, гэта не наша справа, так? Нам не за гэта плоцяць. А нам не за гэта плоцяць, і плюс, а вось ведаеце, вось там, калі ў 91-м годзе, ці ў 90-м пачалі думаць, ці злачынны той загад, ці іншы, ці не, Саюз разваліўся. Вы што хацеце, каб зараз Беларусь развалілася? То бок у іх ёсць шмат такіх адгаворак, але гэта зноў-такі вынікае з тых культурных традыцыяў, тых карпаратыўных традыцыяў, якія ёсць. Трэба мяняць традыцыі, спатрэбіцца паступова замяняць вышэйшыя кадры, прынамсі, новай генерацыі, маладых, больш амбіцыйных, больш адукаваных, больш адкрытых да свету, ну, скажем так, пра заходне налаштованых, калі мы ўжо будзем казаць адкрыта. А яшчэ одно пытанне, вось я з адным экспертам размаўлял, но не публічна, і вось такая думка, што, маўляў, калі будуць такія пры новай уладзе дастаткова рэзкія дзеянні, які мы зараз абмяркоўваем, то можа ўзнікнуць нейкая змова тых жа сілавікоў, якія, ну, скажам, захочуць новую ўладу неяк так ці замяніць, ці там паставіць ёй нейкія умовы, нейкія, ну, свае, скажам, патрабаванні. Я то лічу гэта абсалютна неверагодным, паколькі зноў-такі яны прывыклі выконваць загады. А вы як ставіце за такой версіяй? Ну, гэта не навуковая фантастыка, безумоўна, ніякіх зменаў там не будзе. Калі напрыклад, уявіць, што 3 генералы змовіліся нешта зрабіць, нейкі вайсковы закалот, то я завяраю, што все 3 пабегуць данасіць у розныя структуры на астатніх 2. Гэта не тая структура, якая, ў прынцыпе, гэта не тая сістэма, якая 26 гадоў генеравала адказнасць, гатоўнасць браць на сабе адказнасць і праяўляць ініцыятыву. Лукашенко выгадаваў, у прынцыпе, каманду пад сабе, тупых выканаўцаў. Тупых я маю на ўвазе не дурных, а людзей, якія баяцца адказнасці, баяцца ініцыятывы. Дайце нам загад, дайце паперку, мы падпішам пад подпіс і будзем выконваць. Калі што, мы потым пакажам, што все пытанні туды. Ну, калі вяртацца да вашай ідэі, што большасць все-таки павінна застацца і працаваць в сілавых структурах, і гэта гучыць дастаткова натуральна, то калі зноў-такі дапусціць, што все-таки новая ўлада будзе ставіцца да гэтага блоку так па-заходняму, падпарадкавання цывільнаму грамадзянскаму кантролю і гэтак далей, ці змогуць яны існаваць у гэтых новых умовах, калі цябе трэба думаць? Ну, адаптацыя, безумоўна, будзе даволі непростай, і гэта праходзілі ўсе краіны постсацыялістычныя, якія прыходзілі да, скажем так, дэмакратычнага ладу арганізацыі. Гэта праходзіць зараз Украіна, гэта ў свой час праходзіла Польша, і трэба разумець, што, ну, напрыклад, той ж МУС, гэта вялікая структура, дзе дзесяткі тысяч людзей заняты. І далёка не ўсе з іх будуць здольныя працаваць па-новаму. І таму эксцэсы яны будуць адбывацца ўвесь час.
Ну, давайте узгадаем сітуацыю ў Грузіі. Нам распавядалі, якую файную рэформу правёў Саакашвілі, як там ён змяніў палітычную сістэму, судовую, юрыдычную, гэтак далей, гэтак далей. Але чаму ён прайграў выбары? Таму што адбываліся катаванні ў грузінскіх турмах, і пра гэта стала вядома, і людзі выйшлі на вуліцы. Дзякуй, Андрей. Пра светлую будучыню рэформу беларускіх праваахоўных структураў мы сёння гаварылі з экспертам праваахоўных структураў Андрэем Паротнікавым. З вами был Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.